Усім прывітанне, гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», мяне завуць Маша Колеснікова. У лютым вядомы беларускі бард Андрэй Мельнікаў выпусціў свой новы альбом «Па кім б'юць званы». І сёння спадар Андрэй наш гость. Прывітанне. Добрый день. Слухайце, я па-першае вас віншую з новым альбомам. Дякую. У вас даўно ўжо не выхадзілі альбомы? Гэта які перапынак быў па гадах? Не подлічваю шчыра. Добра. Ну, абыякова неяк стала. Ну, так таксама бывае, натуральна. Ну, давайте тады пачнем з музыкі. По ком звонит колокол, когда звонит колокол, и если звонит колокол под тучами на небе, если кружат вороны, если стреляют в городе, и ты в этом самом городе, значит, и по тебе. Слухайце, спадар Андрэй, неяк незвычайна, калі шчыра, чуць вас спяваючым па-руску, але я так разумею, што гэта нейкая адмысловая канцэпцыя. Ну, досыць хлусі, то есть трэба ўсё ж таки, на мой погляд, да, трэба беларуская нацыя выходзіць з этого інфантыльнага стану. Вот были стихи Василя Быкова, они были. Человек соромился, потому что это стихи, они были по-русски. Да? Писали по-русски, и Максим Богданович писал по-русски. Люди приходили в белорусскую мову, белорусскую культуру, люди приходили с багажом с іншых моваў і культуру. Але іх заганялі ў фармат, вельмі часта заганялі ў фармат, ім рабілася сорамна, ім не было сорамна. А цяпер мне сорамна за то, што мне тады было сорамна, да? То есть не трэба выдаваць сябе штучную асобу, на мой погляд. Давайте про ваш альбом пагутарым, про канцэпцыю. Я так разумею, што кружэлка прысвечана падзеям, якія зараз адбываюцца ў Беларусі. Яны вот ізноў такі пашло гэты канфлікт па лініі беларускамоўная, рускамоўная, як быццам бы мы не разам жывем. Да. Ну, камусьці выгадна драбіцца, таму што можна быць пасрэднасцю, але на вельмі маленькім кавалку, на маленькай дзялянкі. Вот казаць, это моя дзялянка, я сюды нікога не пускаю, я тут самы круты. Хаця па ўзроўню это будзе зусім пасрэднасць. Вось, напэўна, во мне эта абуранасць, она десятигоддзямі жила. Я не люблю хлусні. Ну, дык пра альбом, далей. Вось, альбом это водгук, чаму он такі кароткі? Ну, вось, каб размяшчаць на пляцоўках, ёсць там пэўныя правілы. Мы абралі у тых памерах, якіх можна змясціць на пляцоўкі. Абралі, ёсць невялічкая каманда. Невялічкая каманда ёсць, і тут падзеі мінулая, і сучасная, і перспектыва на будучае, таму што пры ўсей, так казаць, неімавернасці, праходзім той же самы шлях, што і многія народы праходзілі. То есть тут логіка, она тая самая, логіка развіцця падзей далейш. Колькі песень увайшло ў альбом, і наколькі яны новыя? 9 трэкаў,
Ну, новое, вот початок, да, это калі пачалі страляць у горадзе Мінску, да, і калі да этого мы пачалі прывыкаць, вось з'явілася гэтая песня, якую і спела. Так 9 трекаў, ёсць просто такі трек, посыл да творчасці Давіда Тухманова, да, іграе Зміцер Геращенко, просто грае чыстыя праўды, ну, трэба трохі адукоўваць людзей. Я ўсё-таки за канцэпцыю Міхалка. Вот Міхалок, ён адукоўвае там людзей трошачкі нейкай іншай культуры. Да? І быў такі Давід Тухманов, вялікі кампазітар, праз якога выйшаў на беларус навы. На савецкую эстраду рускі спевак Ігор Тальков, яму таксама прысвечана песня, якого ў 91-м годзе забілі. Ну, просто застралілі там перад канцэртам, застраліл снайпер, але выдалі, што застраліл іншы чалавек, якому на пісталет той самы далі у руки. Игорь Тальков, он парадокс у тым, што он был русским националистом, он был сыном, ну там по одной линии был немец, либо выхованы русской имперской культуры. Его старейший брат помер у лагерах, другой старейший брат народился в лагерах. Вось этот человек не боялся смерти, и праз яго, вот з моего поколения пришло некалькі белорусских националистов, пришли в белорусский национализм. Праз творчасць русского националиста Игоря Талькова. И это не афишуют, потому что это как бы не форматно, вот, то есть не фасадная такая история. Да. Ну, мы про музыку сегодня говорим. Я нагадаю, что наш гость сегодня... Музычные персонажи. А у меня с музыкой слабая, широко кажучи. У сенсі? Ну, слабо. Вот когда там с Олегом Хоменком пересекаемся, он меня в этом плане начинает дисциплиновать. Да? Вот, как я за струнами глядел, как струны менял, как подтягивал что-то. Потому что у человека вот профессийный музычный подход. Да. А у вас не профессийный? Для меня текст головной. Ну, вы, як правда, як бард? Ну, приняли. Вот я марыў про то, что я, значит, натискаю нейкую кнопочку, то есть процесс пошел. А далее уже процесс идет без меня. Я там нечто напел, нечто подказал. И оно здесь так и пошло на початку, там, в 90-х годах. Але камусьці спадабаўся мой тэмбр голасу, да, вось тэмбр голасу вельмі пачаў на кагосьці ўплываць, давялося пачаць выступаць. На апошнім альбоме я тут сижу один, на жаль, тому что ось хлопец, які граў на акардэоне, в альбоме там яшчэ гучыць маленькі ірландскі такі акардэончык. Вот. Ён праваднік па гораду Гомелю для тых людзей, якія не бачаць. То есть ён сам не бачыць, для яго вельмі важна іншае, іншае ўспрыняцце свету. І таму зразумела, што вот прыехаць сюды, ну, это занадта ўжо трэба было прыкласці вялікія намаганні. Ну так, складана. Слухайце, а ніколі вы не думалі, што трэба вам граць з гуртом? Не было у вас такіх спробаў? Весь час думаў, з самого пачатку, нават без мяне. Да. То есть, я же казаў, канцэпцыя была менавіта такая, што нейкі гурт будзе спяваць. Да, прыязджалі на Аршанскую бітву, там выбранецкія шахты былі, там адразу і скрыпачка была, там адразу і флейта была, і штосьці. Я ўспрымаў это як належны. То есть, теперь разумею, что это были такие молодые понты, молодые, ну, треба людей подтрымліваць в этом. То есть, подойти, похвалить, там, ну, а я успрымаў это як належное. Ну, процесс ідзе, вот як задумал, да. То есть, людей не трэба матываваць далей. Трэба. Людей трэба матываваць. Людей трэба падтрымліваць, да людей трэба праяўляць увагу. А у вас не зраслося? У мяне на той час не зраслося, яшчэ вот некалькі дзесяць, ну, быў там гурт Колорадо Бітлз, там, з ім выступалі на дзень народзін Васіля Быкова 19 чэрвеня 97 годзе в рэйв-клубе. Был такі рэйв-клуб побач з Раманаўскай слабадой. Адзін з апошніх канцэртаў был, пасля чаго гэты клуб закрылі. Уже цяперашняе пакаленне не ведаю, што было такое культавае место ў Мінску, як рэйв-клуб. Ну так, магчыма, і не ведае. Слухайце, атрымліваецца, што альбом напісаны ўжо, як вы кажаце, пасля часоў ці з часоў, калі пачалі страляць у Мінску, так? Вось як вас самога змяніла гэтая сітуацыя? Вось гэтыя паўгода, калі ідзе гэтае змаганне? Ну, дысцыплінавала. Она дысцыплінавала упартае наступанне на тыя ж самыя граблі, но вот это то, пра што беларусам яшчэ трэба прайсці. То есть это яшчэ казаў Рыгор Барадулін, што кожнае пакаленне творцаў, оно любіць саміх і звяртае ўвагу на сваё пакаленне. Тое ж самае вот оно прыйшло і ў палітыцы, тое самае прыйшло ў грамадстве. То есть людзі як бы не улічваюць, што раней людзі ўжо наступалі на гэтыя граблі, ўжо рабілі тыя самыя дзеянні вот з такімі самымі наступствамі. Да, но зараз это массово, то есть вот поколения пошли массово наступать на этой граблі. Атрымалі вельмі сумную, ну як, толькі індывідуальна, ну, маленькія каўчэгі рабіць, да. Это каўчэга людзей адукоўваць,
Каб людзі разумелі, што ёсць нейкая пераемнасць, ёсць нейкая паслядоўнасць, да, мы праходзім гэты свет і думаем, што мы, ну, это правда, мы унікальныя. Але ўсе людзі унікальныя, вось у чым справа. Слухайте, але вы кажаце, наступаць на тыя самыя граблі, але, ну, як па-іншаму? Ну, не дэманстраваць, скажам, а рэальна дамагацца. Ну, так, дамагацца па дробязях, да? Можна, да, публічна паказаць на весь свет, вось мы заявілі на себя і нічога не дабіліся, нічога не дамагліся, падставілі кучу людзей. Ну, да, можна радавацца, кого-то не пакалечылі, кого-то не пабілі. Да. І можна хадзіць і радавацца, о, мы перамаглі. Ну, а як быць з гэтымі людзьмі, ўсё ж такі за гэтае дзесяцігоддзе, з кучай людзей, якія страцілі здароўе, да? Вот страцілі работу, страцілі здароўе, страцілі сваю справу, знаходзяцца ў дэпрэсіі, колькі людзей паспявалася, колькі людзей, на жаль, гэты працэс ідзе і зараз. Ну, вот это беда. Слухайте, ваша песня «Гэта мы», ваш хіт 95-го года, Так. стаў адным з такіх самых яркіх хітоў вось гэтага пратэснага руху. І у мяне асабліва мулюе, таму што мне абяцалі катэдж пад Менскам зусім вось тады. Напэўна, гэты чалавек ужо памёр проста. Напэўна, я нават трошкі выяўляю, хто гэты чалавек. Тады я это успрыняў таксама, як должное. Для мяне звязанае, чалавек публічна, да, вот на вялікім, на многасотенным, да, гэтым самым, стаў перад сцэнай на калені і сказаў, што мне вот ахвяруецца такая рэч. Ясна, але вы чакалі, што вось гэтая песня зноў набудзе свайго слухача? Для вас гэта было сюрпрызам? Вот, Марыя, ёсць такая піраміда Маслоў, знакамітая, з якой все знаём. І вось той, зараз ідзе, на жаль, вось, тыя людзі, якія весцілі па-новаму, нават калі яна вельмі заслужаныя думкі, вот у вас есть класная перадача на Еўрарадыё, да, это беларуская нацыянальная ідэя, але там людзі, якія самавыражаюцца в абсалютнай масе сваёй, то есть людзі, якія яшчэ не дашлі да самаактуалізацыі, якія жывуць на самавыражэнні. А калі пераходзіш да самаактуалізацыі, ну, зрабіў штосьці, але это табе ўжо не належыць. Это вельмі класна, это вельмі прыемна, што здабывае. Гэта была моя асабістая гісторыя ў тым ліку майго кахання, якое сублімавалася ў такія рэчы, тое склалася. Ну, вот я жыву такім, імкнуся жыць цэльным успрыняццем свету. Да. Слухайте, а тое, што вольны хор перапеў вас, вы давалі згоду? Спадабалася вам? Ну, класна. Мяне вельмі парадавала, што чалавека зусім з іншага пакалення. Праўда, мой земляк па воршы, па аршаншыне, там Сергей Доўгушаў, які зацікавіўся вельмі этой песняй. Ось, дзякуючы канкрэтна Сергею Доўгушаву, вось вольны хор і перапеў. Да. То есть яму, у першую чаргу, тут падзяка. Ён лабіраваў эту песню. Ну так, гэта такі класны досвед. Ну давайте яшчэ паслухаем песні новыя. Магчыма, яны таксама праз некаторы час стануць такімі ж папулярнымі, як і «Гэта мы». А вось другая песня там старая якраз. Яна старая песня, она ўжо папулярная. Ну давайте. Это я перад тым, як мяне ў 97-м годзе пасадзілі, я пасядзеў там у гарадзенскай турме, у тым лігу працяглы час. Я думаў, у горадзе Вільня, паехаўшы спяваць свае песні, а людзям трэба было спяваць вось такую песню, такую я даспеў. Это не моя песня, это песня на вершы Натальи Арсеньевой, і мелодія таксама не моя. У гушчарах, затканых і мазалою, шэрым змрокам на золку зару, ах, вяруем табе мы сабою, кожны дзень, кожны час, Беларусь. Ах, вяруем табе мы сабою, кожны дзень, кожны час, Беларусь. І няма ў сэрцы жалю ды жаху, мы адвагай ваярскай гарым. Не чужынцы нас клічуць удалеч, толькі ты нас вядзеш да зары. Не чужынцы нас клічуць удалеч, толькі ты нас вядзеш да зары. І мы верым, яна разгарыцца, стане зноў над краінаю дзень, бо не стане змагар не скарыцца у нядолі ніколі нідзе. Бо не стане змагар не скарыцца у няволі ніколі нідзе. Хмара ў дым над пагоркамі тае, вецер дыхае мятай быллём,
Беларусь, Беларусь золотая, за тебе мы идем. Беларусь, Беларусь золотая, за тебе мы идем. Беларусь, присягаем мы сёння, что покуль хоть один з нас живе нашей славной крывіцкай погони, мы не здрадим, мы уславим яе. Нашей славной крывіцкай погони, мы не здрадим, мы уславим яе. Это такие. Засталося, мы яшчэ будзем спяваць, бо ж яшчэ Там караценькая песня, там менш за хвіліну будзе апошняя песня, літаральна 4 радочкі. Надзея Демідович, вось жанчына, якой паламалі ў 17 гадоў, там паламалі здароўе, скатавалі, ў лагерях прашло. Яна нарадзілася ў лютым, яна памёрла ў лютым мінулого года. І вось яна спявала эту песню вось так. То есть яна 2 верша Наталі Арсенію, яна звела ў адну. То есть жанчына, якая не сламалася, якая прыклад. Вот цяперашняе, у тым ліку, неімаверным, просто трэба зразумець пераемнасць, просто трэба ось да... Ну, як у габрэйскага народа. То есть памятаюць яны, што пашлі ад Авраама, Ісаака, Якова. Да? Вось так і беларусам, каб непарыўнасць это была, і хай эта непарыўнасць цягнецца на сотні, тысячы гадоў. Да? А вы сябе да неймаверных не адносіце? Ні ў коім разе. Дык чаму? Мне страшэнна не падабаецца не той тэрмін. Ну, я успрымаю, што это тэрмін хлуслівы, як і пра 3%. Да. Вот ёсць такая з біялогіі, да, што 80% самак імкнуцца да 2% шукаюць 2% самцоў. То есть нават 3% не трэба, каб кіраваць грамадствам. У тым ліку і чалавечай палітычнай жывёлы людзей. Сэнс не ў колькасці, сэнс у якасці, заўсёды сэнс у якасці. А калі мы адчуваем, што нас занадта шмат, да, то нам як бы якасці не трэба, мы без якасці перамагаем. Да? Мы задавім колькасцю. Неправда. Ну, тут, конечно, можна з вами спрачацца, але часу ўжо няма, так што давайте караценькую песню. Да, не будем спрачацца, песня. Песня таксама водгук. Андрэй Мельнікаў, бард, сёння прэзентуе ў нас у музычнай рубрыцы «Такога вы не чулі» свой новы альбом «Пакім б'юць званы». 4 радочка. Прывітанне гораду Магілёву. Чалавек, які сябе пажадал не афішаваць, але ён ідэю ўсё то падкінуў менавіта. Разбуры, хлусні, муры, в сабе пабудуй, волі храм, любоў і цяпло, бліжнім дары, страху мур, разбурыцца сам, любоў і цяпло, бліжнім дары, страху мур, разбурыцца сам. Мужчыну трэба не браць, мужчыну трэба даваць, дарыць. І тады перамога будзе і гармонія ў свеце. У нас уже няма. Я нагадаю, што гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», і нашым сённяшнім госцем стаў бард Андрэй Мельнікаў, які прадставіў свой новы альбом «Пакім б'юць званы». Дзякуй, Андрэй. Дзякуй, Марыя. Усяго найлепшага. Дзякуй усім, хто глядзеў.